Добрай раніцы, шаноўная мая панядзелак. І мы зноўку разам, зноўку на стрымы, зноўку гуляемся ва ўсялякую лухту, тыпу фермы, зарабляем грошыкі. Усё як звычайна, так. Нам трэба па-перша апусціцца. О, бляха. Цяжкавата яму. Та нічога, хутка вось той завершыць сваю працу, ды і мы завершым гэтку. Так, кароткі план, што нам трэба будзе рабіць. Па-першае, нам трэба будзе вызначыцца, што мы можам зрабіць наконт збору ураджаю зернем. Мы траву гэтую сена прадамо, запоўнім усе кармушкі, якія маюцца на нашай ферме. Усё зробім так, каб было лёгка. Вось, і ўсе былі задаволеныя. І звяры, і людзі, і ўсё на свеце. Заробім крыху грошай і, хутчэй за ўсё, набудзем сабе поле вось гэтае малое, таму што яно мне дасць магчымасць ісці ў той бок, які будзе наступным пасля таго, як мы кароў сабе зрабілі. То бок мы на гэтым полі можам вырошчваць сабе зерня, пшаніцу, напрыклад, якая дасць нам салому. Вось, але перадусім, бачыце, вось той кавалачак, там ёсць дрэвы, і ў мяне там я б хацеў бы паставіць лесапілку. Ага, менавіта яе. То бок мы зможам высаджваць дрэвы трошачкі, ну і займацца, адпаведна, вырабніцтвам драўляных нейкіх рэчаў. Не вельмі, наколькі я ведаю, гэта выгодна, затое ўсё ж такі гэта бізнес, дыверсіфікацыя, так бы мовіць. Так, такія вось справы. Што далей мы будзем з вамі рабіць, яшчэ пакуль не ведаю. Так, падымем, каб не здохнуў. Не здох наш трактар. Нам бы яшчэ ўсё ж такі сабе вызначыць нейкі, знайсці трактар памагутнейшы за гэтага, каб мы спакойна сабе прыбіралі ўсё, што нам трэба, тыпу вось гэтага ўраджаю, каб цягалі, бо гэта ўжо ўсё. Яго нам недастаткова. Добра было б што вось той знайсці. БУ. Вось, ну але тут ужо як пойдзем. Добра, прыбіраем ураджай. Як заўсёды, па добрую музыку цягнем нашу гэтую лямку. Ну, ён жа ж не працуе, ну што ты ледзь варушышся, божухна. Які ты кончаны. Давай вось так. Зробім выгляд, нібы гэта мы працуем. Так, паціху гледачы збіраюцца, вітаначкі ўсім. Трэба запускае, хто глядзіць. Спадзяюся, панядзельнік для вас не цяжкі дзень. Панядзелак. Я яшчэ крыху ў працы галавою знаходжуся, тут трэба пабыць, ведаеце, паўгадзінкі недзе, каб прызвычаецца да ўсіх падзей, якія адносяцца менавіта да гульні, да асяроддзя ўсяго астатняга. 16,7. Нішто сабе, дарэчы, як гэта спідометр тут ловіць 100 метраў у секунду. Вельмі цікава. Як там справа ззаду? Там шалік недзе едзе, убачу яго.
Що ти здох зусім, ну поглядzi ти на яго ледь, просто ледь. Я ж забыўся вам паказаць, што у мяне ж там ёсць абнаўленні. Шкада толькі, што я тут не магу іх спыніць гэтую працу, зараз трэба пазбіраць усё, а потым ужо буду хваліцца тым, што я зрабіў. Падаецца, у пятніцу ўвечары рабіў тое, бачыце, там дрэвы ў мяне выраслі. Усё гэта я пакажу. Якая прыгажосць. Такую прыгажосць трэба зрабіць і тут, каб было больш-менш чалавечна. Альсевіч, вітаначкі. З панядзелачкам цябе, з мінулым днём народзінаў, дарэчы, 18-годдзя табе прыйшло на галаву, так бы мовіць, як там казалі часам. Адказнасць прыйшла ўжо цалкам за парушэнні, якія можа зрабіць. Нагадваюць тебе часта, мабыць, уже. Вось, так што адразу апярэджваю твоё пытанне, ці глядзеў я апошні падкаст Фарчана, так глядзеў. Зноўку гэта змрочнасці ты мне падкінуў, якія зусім не падымаюць настрой. Курва, цягні давай. 4,6 км на гадзіну, божах, на чалавек пешкі ідзе хутчэй, калі яму ў туалет трэба, у прыбіральню, чым гэты трактар едзем. Меня пакуль што за півам не адправілі. А дакумент у цябе ёсць, каб пацвердзіць права для набыцця піва? Уже на руках, не? Ужо ёсць, ну добра. Ну то чакай, хутка папросяць. Так, як там наш чалік гэты? Слухайце, можа ён скончыў уже, не? Хіба што ён будзе яшчэ адзін раз ехаць в той бок. Трэба будзе перакінуць гэтую зборнік сена, цюкаватель, на той трактар, бо з гэтым зусім будзе цяжка. Бачыце, як ён падымаецца ўгару. 4, 3, 9, 3, 5. Ух, цяжка яму. Думаю зрабіць тэлеграм-канал з полымі відосаў на Фарчан без цэнзуры. Так, відосаў на Фарчан без цэнзуры? Ну то спрабуй, чаму не? Усё, што не робіцца, усё добра. Як уже шмат разоў казалі. Так, усё, сабралі. Паварот. О, дарэчы, кардан-то не працуе. Зараз патлумачу, што я маю на ўвазе. Так, едзем роўненька. Убачыце, вось гэты жоўты. Ён мусіць круціцца. Як мне падаецца, а ён не круціцца. Так, толькі потым захочаце новыя вочы пасля убачанага. Ну тады проста не будзем глядзець, хто не захоча, то не. Ёша, вітанкі. Вітанкі, шаноўны. Так, выбачаюсь, я спадзяюся, там нікуды не паеду, гэта проста мяне турбуе. Вось всё, выдатна. Это там по працы мне прилетела пара паведамленняў, то я там падабайкі распіхаў, як я кажу, вось цяжка стала пачынаць стрымы зранку, бо ужо перад тым, як іх пачаць, маецца на ўвазе ось да 10 гадзіны, ну 3 гадзіны я ўжо працую. То бок галава яна такая ў працы, і потым табе трэба пераключыцца на звычайныя вось гэтыя вось відосікі, вось і на іншую мову адпаведна, і часам цяжка гэта рабіць, вось як зараз. Як мае справы? Дзякуй, добра, дзякуй. Справы ідуць угару, адзінае, што не без перашкод, не без праблем, але змагаемся.
Усё жыццё ў змаганнях праходзіць неяк. Але лічу, ўсё добра будзе. Нас не зламаць. Як там было ў гэтага? Не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Усё пераадолеем. Ой, ну паглядзіце, якая прыгажосць у мяне атрымалася. Бачыце, гэтыя дрэвы растуць. Вясна і ў нас, і дарэчы, тут сакавік на календары, і ў жыцці сакавік на календары. Прыгажосць. Так, сюды давай. Паляцелі далей. А можна паглядзець, што ты там робіш? О, стопэ, давай назад. Усё, адлучайся. Ты мне больш не патрэбны. Цябе мы памыем потым. Так, а у мяне з самага ранку капец пачаўся ў сэнсе, но патлумаш, калі ласка. Я спадзяюся, гэта не тычыцца баявых дзеянняў, а выключна асабістыя нейкія падзеі негатыўныя. Так, спачатку, вядома, мы памоем перад тым, як ставіць. Так, у меня зараз ідзе перыяды, што не хочацца глядзець расійскіх ютубераў. Гэта Альсевіч Нармалёва. Калі ты... я табе так скажу, што калі ты ўжо пераходзіш на родную мову, калі ты ўжо намагаешься і контент карыстаць гэты, у цябе раптам мяняецца інфармацыйнае асяроддзе такім чынам, што ты больш чалавечным становішся. Вось я табе скажу па шчырасці. Таму што пакуль ты жывеш у расійскамоўным асяроддзі, ты нават не ўяўляеш, наколькі крыважэрным і, скажем так, шчыра абезчалавечаным гэта асяроддзе з'яўляецца. А потым ты проста ўжо, вядома, перастаеш нават хацець карыстацца гэты контент, гэтым асяроддзем карыстацца. Ты яго пазбаўляешся і разумееш, што стала лепш, стала лягчэй, менш стрэсава. Магчыма, не пазітыўна, але значна лепш як чалавеку. Ну, я б так гэта ахарактарызаваў. Што вы там адрубілі? Ну, все, паляцелі. Нарэшце нармалёвая тэхніка. Зараз пойдзе праца значна хутчэй. Ёша, дык што ў цябе там сталася ўжо? Можа, парадай табе нейкай дапамагчы. Усё будзе добра. Рана ці позна ўсё нармалізуецца. Па-інакш не можа быць. Людзі не могуць жыць так. У кепскім стане пастаянна. Пішу я, выбачайся. Усё, не звяртай на мяне ўвагу. Я нічога не казаў. Пішу я. Там была доўгая гісторыя. О, дарэч, у мяне ёсць апдейт па гульнях. Які апдейт? Таму што, дзякуючы вясновай распродажы, вось, якая адбываецца зараз 26 сакавіка, я набыў дзве гульні. Па-першае, гэта DLC для Еўратрак сімулятара, таму вось Еўратрак сімулятар павернецца ў нас на гэтым тыдні замест аватара, адразу папераджваю. Так, і адпаведна яшчэ ёсць адна гульня, усе яе ведаюць, я ўпэўнены, Субнаўтыка. Вось яна таксама зойме месца, калі мы скончым праходжанне той ці іншае. Мабыць, вось ферму раз, а другі тыдзень Субнаўтыку. Там паглядзім, куды яна стане. Магчыма, яна стане нават адной з гульняў у пятніцу. Ну, то бок, будзем бачыць. Так, карацей, прачнуўся 5:30 ранку.
на рыбалку, зрабіў мыльна-рыльныя справы. У прыбіральні ўсе справы пайшоў, паеў, піражок. Як усё падрабязна. Так, спінінг расклаў. Так, цісне клапан Женя разбіраюць. Бяжу дадому. А 200 метров ісці вверх па сходах. Не чыста ўгару, просто дуже скіліста дарога. Так, і 3,5 один бок додому, та дорозі розумієш, що мой караван сюди не витримає. Тобі скетчі треба писати, це занадто смішно отравлюється. Я ще вчора згадав, аби допомогло, у мене була жовта тряпочка з мікрофібри, руки від риби витирати. Я вже збирався вести у кущі витирати не руки. Але з'явився якийсь чоловік на Жигулях, і я його стопаю. Будь ласка, мене вже давають підвезі. Ну. Дик Донець ціні, боже, не давай вже кончати, надто цікаво. А, Ольсей же тебе канікули зараз, нічто собі. Он меня довозит до места, а выявилось ему по дороге. Карацей подвез, лишился остатний километр до дому. Ух, бляха, сена мы на запасе. Заробим. Так, повестка з армії пакуль не прийшла. Да не прийде, пакуль ти навчаєшся. Ці може нешта там змінилося вже у Білорусі за апошні 5 год. І сена пад бок. Так, я ішоў настолькі абережна, наколькі мог, але было бажанне пасеред дарогі сесці на сметнік, зрабіць усе справы, але на дабег. Святло дома было. О, поднялся лифтом, сюда на белого коня, як бы поясните. Венома на радио каже. Жудость якая. Что ты там жер? Учора. Жудость. Это мне смешно. Да я ведаю. Так, мне смешно, потому что это круто. Слишком занадто смешно про это распавядаешь, что зробишь. Какая жудость. Так, подбираем. Это мое. Та ёпта мать. Проебался. А где проебался, не ведаю. Так, чекайте, зараз на рейки гэтыя стану. Так, так, эфир, который перед выходом пив, зрабіў табе сюрприз. Так, давай подумаем логично, па-першае. Калі штосьці трапляе ў страўнік, то яно да кішак дабіраецца, ну, 4 гадзіны. Я прайшло 4 гадзіны, мабыць, все ж таки не кефір у гэтым вінен. Так. Я ведаю, што гэта смешно, я так задумав, але эмоцыі так былі на грані. Я разумею цябе, у мяне вось штосьці падобнае было. Курва, на шпацыры.
вельмі далёка адышоўшы ад дому. І калі таксама прыхапіла жывата, то у мяне была адзіная гэта дабегчы да Макдаку. Вось. І тое самае, проста ледзь вытрываў Венома нарадзіў. Я таксама нарадзіў Венома тады. Шкада гэтага Макдака. Жудасць. Так, Алексеевич, моему сябру, як са мной вучыў у каледжы, прыйшла павестка з ваенкамату. А чаму? Ён прыйшоў у ваенкамат, зараз збіў справу і працягнуў вучыцца ў каледжы. Напэўна, хацелі праверыць яго стан здароўя. Ай, слухай, зараз я распавяду, Алексеевич, што можа быць, бо буду казаць са свайго досведу, як гэта ў мяне было 20 год таму. Не, чакай, не 20, ужо больш прайшло, амаль 25. Не прайшло 4 гадзіны, але да таго з шлункам было ўсё добра. А вось, так пра гэта я кажу, што калі такое адбываецца, што гэта мусіць было ўчора, а не кефір. Вось, Алексеевич, што... Мама сказала, шкада, што дабег дадому. Якая добрая мама. Чакай. Вось, ну і ўчора на ноч учора не еў, хавен. Карацей, для Алсевіча, глядзі, што са свайго досведу скажу, мяне таксама памятаю, калісьці падчас вучобы выклікалі, вось, і тыпу праверыць стан здароўя, і пры ўсім зрабілі такім чынам, нібы паставілі, як гэта, там катэгорыі ці нешта падобнае, гатункі нейкія, годнасці былі да службы ў арміі. Вось. І я, карацей, праз сваіх сваякоў, знаёмых і гэтак далей знаходзіў сувязі, якія ёсць у гэтых арміях, ці як там гэта ў нас, ваенкаматы. Вось. Дык, карацей, выявілася, што пляваць яны хацелі на мой стан здароўя. Яны такім чынам проста сфармавалі дакументы, што я падчас вучобы мусіў быў явіцца ў зборы. То бок, глядзі, у мяне вучоба канчалася, я памятаю, вучэбны год 21 ці 22 чэрвеня, а зборы ў іх былі на 25. Літаральна 2-3 дні. Вось, яны мне паставілі гэтае ўсё, і ўсё дзеля таго, каб я занесам грошы, каб гэтага не было. Вось, але знайшліся знаёмствы, якіх хапіла проста слова гэтых знаёмых. Сказалі, што хлопца нельга чапаць, не даруце яму галавы, бо ён вучыцца яшчэ. Я не ведаю, шчыра кажучы, я не ведаю сённяшняе заканадаўства ў гэтай галіне Беларусі, але кажу проста, як было ў мяне ў свой час. Так, Stable Chaotic. Stable Chaotic сподобалася гісторія. Не шикарна гісторія у Юші була. Просто. Я, коротше, пішов гуляти у танки, але якщо треба буде на зв'язку. Добре, дякую, Юша. Добре, гульні тобі у танки. З гэтымі танками, бляха, каб іх трасцу взяла. Зараз хлопцаў бяруць з дрэнным вокам. Ай, пласкастопіў гэта. Заўсёды так было, заўсёды бралі. Мне падаецца, гэтыя чуткі, якія распускаюцца, што і па зроку не праходзяць, і пласкастопія гэтая, камусьці там шуюць, гэта ўсё вымовы і заманухі ад саміх ваенкомаў. Простое, каб людзі тыпу не баяліся ісці на медагляд.
Таму што па факце я не ведаю ніводнага жывога чалавека, які б, маючы праблемы ці з першым, ці з іншым, ён бы не прайшоў у армію. Я ведаю хлопцаў, якія занеслі грошы, каб хабар далі і не прайшлі па гэтых нагодах. А вось каб без хабару ніводнага не ведаю. Не здзіўлюся, калі мне прыйдзе павестка ў ваенкамат. Ну, бліжэй да лета. Чакай. Хутчэй за ўсё так будзе. А колькі табе яшчэ вучыцца, дарэчы? У тэхнікумы тваім. Ну, у нас у каледжы вучаць у заняткі да прызыўной падрыхтоўцы, што ли, паслужыць. А што яны табе яшчэ распавядуць? Вядома, што гэтае, больш нічога. Не яны ж пойдуць служыць у армію, а ты пойдзеш. Зацягнута гэта крыху гэтае сена. Трэба гэта, мабыць, па-за стрымамі трэба рабіць. Ну, але ў любым выпадку нам грошы трэба, каб нешта зрабіць. 171 000, дарэчы, нарасло. Мабыць, нейкі ўраджай ці адзенне было прададзена. Лёха, калі кон скончыў вучобу, тады пойдзеш таптаць боты. То бок у нас у Беларусі засталося яшчэ, што першая адукацыя, яна не дазваляе забіраць у войска, правда? Ёшы, я, дарэчы, у пятніцу іду на змаганне лоўлі. О, і што сабе спартсмен. На спінінг будзеш драпежнікаў лавіць. А, Лёха так кажа. Это значыць, нічога не змянілася з тае пары. Малайчына, ухваляю. Спорт гэта цікава. Застаецца 2 гады. То можа ў наступным годзе, можа ніхто не будзе чапаць цябе. Так, мехтэхніка па даговору вучыцца до 30 чэрвеня 28 года. Вуду... Ён жа ж напісаў спінінг. Ён на драпежнікаў будзе. Я так разумею, на шчупака пойдуць. Хаця... З іншага боку, можа не толькі шчупак, можа нейкі харыус. Ці што там яшчэ такое добрае ёсць? Харыус, мабыць, ва ўкраіне няма, гэта хутчэй паўночная рыба ж. Ай, забыўся, жэрах. О, жэрах. У нас у Нёмане быў жэрах даволі магутны такі, вялікі. Праўда, шчупакі вялікшыя былі. Так, гэта толькі слова, там бутылька. Толькі нагода, я зразумеў. Вуда, гэта нагода. Так. Взагалі, гэта акунь, судак, шчупак, жэрах і галавень. Не, ну, у любым выпадку, з гэтага ўся рыба у нас таксама ў Нёмане была, але, ну, найвялікшая за гэта шчупак, як ні круці. Памятаю, у нас у возеры каля вёскі, там у нас карацей ад Нёмана была такая прытока, і гэтая прытока была возера фармавала. Вось, і ў гэтым возеры злавілі шчупака таптухаю.
Ну, калі хто ведае, што такая таптуха. Во, што такое. Вось, яна была парослая гэтымі ракавінамі. Даўжыня была 1,20 м. Вось, а вага там штось за 60 кілаграм было, 67, нешта такое, памятаю. Ну, карацей, нешта вельмі старое выцягнулі. Вось. Але, наколькі я памятаю, хлопцы не пакінулі рыбу сабе. То бок яны паглядзелі, нават не фоткалі і адпусцілі. Бо з гэтага шчупака ні халеры не зрабіць, ён занадта кастлявы. Сом ще. Во, сом сапраўды. Нешта я забыўся. Ён ж таксама драпежнік. Чакаю, а сама. Калі вы будзеце лавіць, у вас ёсць магчымасць злавіць сама, дык там жа ж розныя гэтыя прынады трэба. Калі першы твой спіс гэта на блясну нейкую, то сама ж толькі на, не ведаю, на рапуху якую-небудзь. Ці на птушку, штосьці падобнае. Лініі добрыя вадзіліся? О, лініі не, у нас я вялікіх не памятаю. Ну, лінь тым больш ён гэтыя водарасці жрэ, а не драпежны. Ну, такая спецыфічная рыба, я ніколі не любіў яе. За ўсё дзяцінства я толькі аднойчы яго пакаштаваў, і, бля, фу, мярзотнае мяса, не смачнае. Занадта балацяны прысмак мае яна. А цалкам заліковыя рыбы гэта акунь? Так, гэта я ўжо прачытаў, так. Дык Еша, а ты на каго будзеш? Ты, калі ты скажаш спіне, то я адпаведна разумею, што ты ўсё ж такі на першы спіс. Не на сама разлічваеш. Ну ўсё, 2 радкі засталося, зараз скончым, прадамо ўсё, заробім грашэй цьму. Так, я пачуў гук і не бачу паведамлення. Гэта што такое? А, бачу, пад гэтае падвіс крыху браузер. Так, 2 поля. Ну, гэта больш за 1 прычэп будзе сена. 1 прычэп мы, ну, палову прыблізна скормім у сябе, у сваёй гаспадарцы. А прыблізна 1,5 прадамо. Это будзе каля 20 000. Мяркуем. Так, і у нас будзе прыблізна 200 000 еўра. І нам трэба будзе яшчэ грошы. На любым выпадку нам трэба будзе набыць тое поле малое, каб засадзіць яго пшаніцаю. Ну, карацей, зараз паглядзім. Трэба ўсё прадаць, адвезці куды трэба, і потым ужо будзем бачыць, што рабіць далей. Так, 120 падпісчыкаў. Віншую, Альсевіч, гэта вельмі добра. А ў мяне на YouTube-канале ўсё ў гаўне чамусьці. Не ведаю, што, бляха, павыклікала гэта, але выклікала нешта. Нейкі адпылу падпісчыкаў. За гэты месяц там вялікі мінус атрымаўся. Ну, то бок, адпісалася
Адпісалася больш, чым падпісалася. Не ідзе, карацей. Я ўжо які месяц запар, 3-й месяц запар не раблю відэа на канал. Толькі стрымы. І вось, як вынік, магчыма, гэта. Дабілі, нарэшце. Усё. Мой, выгружайся. Та вырубайся ўжо, ну. Так, зараз усю тэхніку памыем, будзем загружаць нашы эцюкі. Ля, птушкі лятуць. Нейкія белыя. Можа, буслы? Так, куды ж себе поставить, пакуль ты? Мабыць, тут таксама трэба будзе пасадзіць каля гэтых будынкаў некалькі дрэў. Ой, занадта моцна. Так, дзе маё? А вось там яно. Готово. Давай збирать урожай. Леха тролль. Шкода, кажа, твоих подписчиков, Алексеевич. Леха, як твоя справа розповіді, що цікавого відбувається? Як пройшли виходні? Ну что ты цепляешься там? О. Так, мне здаецца, што калі я дараблю канал тук-тук, стоп, а беларусізаты краю эфір, то выкладзеш трейлер, в 2 разы больш будзе стрэл. А ўсё залежыць ад таго, колькі беларусаў захочуць гуляць беларускую ў гэтую гульню. Правильно? Будуць, то будуць, у любым выпадку марна не пойдзе. Гэтыя высілкі. Будь які беларусізатар, ён нам патрэбны. Так, я таксама ў тым спісе. Так, спокойно. Ось так. Сюди. Вибачаюся, хвилинка.
Так, вяртаемся. Гэта кур'еры. Усялякія тут прыходзяць, пасылкі прыносяць. Пакуначкі. Так, поехали далей. Так. Психологічны хоррор. Я упэўнены, Альсевіч, што табе трэба аб гэтым запытацца у Nine Raven Cemetery, у магільшчыка. Ён аматар такіх гульняў, адпаведна, у яго аўдыторыя гэтая сядзіць, якая любіць жахі, асабліва псіхадэлічныя ўсялякія. Воу-воу-воу-воу, што адбываецца? Вітанкі, дзякуй за донат. Йошич, 50 гривень. Дзякуй, Йошич. Дзякуй за падтрымачку табе велічэзны. Дзякуй. Просто, бляха, гэтая музыка мне вушы рве, калі грае кожнага разу. Што ты, што Філ часам, вось так. Так куды ж ты, давай уже. Слухай, маё пытанне ад ЗСУ. Не, гэта для ЗСУ, Лёха. Што б вы там сабе не думалі, усе гэтыя грошы пойдуць менавіта туды. Гэтае самае, што я хацеў запытаць, Ёша, што ты, што Філ чамусьці 50 выкарыстоўваць, але я памятаю, што я наладжваў такім чынам, што можна і адзін закінуць нават. Гэта як? Ты там па дэфолту неяк, калі вы заходзіце на старонку, яна дае 50. А ну цішэй. Цюкі сваім жыццём жывуць, ля. Ляжаць. Курвы. Шавелюцца яны. 50 было, чаму б не кінуць? Там нічога не піша ў суме, сам абіраеш. Ага, ну зразумеў, то бок гэта па дэфолту яна там прапануе, мабыць. Але ўсё роўна дзякуй, велічэзна дзякуй. Так, ось так. Хобана. Так. Я калісьці быў у Киеве, калі мне было 11 гадоў. Даўно, карацей, ты быў там. Але я ўжо пасля 14-го, слухай, атрымліваецца. То вы цікавы момант абралі, каб заехаць у Киев. Так, на тым баку памятаю быў. Да ёпта мать, ну што вы? Чапляюцца адзін за аднаго. Хобана. Так, у нас Белаграпропанк з віза з 18.03 не працуе ў развязе. А можа быць, але слухай жа, Шлёха, ты ж чуў навіны пятніцы? Бо вусаты ж вызваліў у двухпосці 250 чалавек. Там паздымалі санкцыі, мабыць, нешта зменіцца. Хто іх ведае. Яны там, памятаю, з Белаграпрама яны здымалі, з банку развіцця. То бок, штосьці можа і будзе, паглядзім. Можа гэта часова, што яны перасталі працаваць.
Та ёб твою мать, не чапляйся. Так, только майстер-кард. Магчыма, то ж арно з'явілася, што ў Беларусі вернуць манетызацыю. Я гэтага не чуў. Не чуў такога. Можа быць, можа быць. Мяне, ведаеш, манетызацыя, не манетызацыя, мяне больш хвалюе, каб яны дадалі магчымасць вось у Ютубе прасоўваць беларускамоўны контент, таму што, шчыра кажучы, мне вось не падабаецца, і мой контент вельмі шмат, вельмі часта рэкамендуецца ў Расіі, і гэта настолькі заябваю, каб вы толькі ведалі. Гэта тупая, выбачаюся, платформа, якая завецца Ютубам, ніяк не ўцяміць, што беларусы гэта не расійцы. А ты ім што хочаш рабі, бля. Усё роўна 99% рэкамендацыі на туда пхае. Паскудная платформа. Так, санкцыі знялі з банкаў. Так. Але, Альсеевич, памятай, што гэта менавіта амерыканскія санкцыі. Гэта не азначае, што еўразвязь таксама іх з німі. Гэта розніца вялікая. Давай падбяжым, зачэпім гэтым. Сюди. Ну, за гэтым я збегаю. Так, YouTube не до конца украінца адрознівае, але у адрозненне ад беларускай ж YouTube дазваляе рабіць рэкламную кампанію, разумееш? Вось гэта мне вельмі важна, каб было. Каб я мог зрабіць рэкламную кампанію, каб адзначыць, што мой канал трэба паказваць на тэрыторыі Беларусі. Вось гэта вельмі важна. І можа, ён недобра разумее, ён кепска яе перакладае, дарэчы, беларускай ён пастаянна альбо спрабуе па-расейску перакласці, пры гэтым маецца магчымасць перакладаць беларускаю, ну, субтытры рабіць, перакладаць. Я таксама тут загаворваюся, але тым не менш, субтытры ён часам вельмі рэдка робіць беларускаю, на маі веды, я так калі-нікалі правяраю. Вось, але пастаянна украінская, расейская. Тыпу для яго гэта нарм. Ён такі, карацей, смешна часам атрымліваецца. Ён проста па словах перакладае і атрымліваецца часам лухта, таму што, ну, слова беларускае ён спрабуе гэта расейскую ці украінскую перакласці, атрымліваецца нейкі сюр, таму што змяняецца і сэнс. І ўсё іншае. Так, што там у нас? 4 засталося, выдатна. Так. Ну давай. Я задзяўбаўся пісаць наконт беларускай мовы ў Twitch, столькі гадоў, вынікаў 0. О, ну так. На жаль, так. Мне падаецца, карацейшы быў бы шлях, ведаеш, які? Пайсці працаваць у менеджмент
твіча наняцца альбо праграмістам, альбо кім яшчэ, і вось ужо адтуль прапанаваць зрабіць беларускі інтэрфейс і ўсё астатняе. Мне падаецца, гэта быў бы карацейшы шлях. Так, ну што, добра, сабралі ўсё. Давай жывёлу карміць. Цялятам трэба кінуць, но падаецца, аднаго цюка павінна хапіць цялятам нашым. Ой, трэба ж зняць, вось так. Так, цяляткі мае. Ось сюды вас. Оп. Далей кароўкі. Паехалі. Ось, глядзіш, што ў мяне змянілася. Бачце, я дрэва высадзіў велічэзнае. Яны будуць цень даваць цяляткам. Ось, яшчэ пабудаваў ось гэтую ось цяплічку. Яна таксама капустай у мяне займаецца. Во. Вось гэта пасадзіў дрэўца. Не ведаю, што за яны, правда, але ж бачыце, ўжо вось гэтыя зелянець пачалі. Вось хутка і гэтыя возьмуцца. Тут, вядома, нейкая, не ведаю, алыча, можа... О, так, гэта нейкая, мабыць, і вішня. Наврад ці чарэшня. Вось тут таксама щось такое. Вось, ну, вядома, во. Гэта штосьці падобнае на таполю нейкае, не? Не, наврад ці таполю нейкі. Вяз, мабыць. Больш на вяз падобны. Ну, граці, прышпільна. Мне падабаецца, як атрымалася. Хачу такое самае зрабіць вось там. Бо бачыце, нейкі прамысловы комплекс у мяне зараз непрыгожа. Так, Расія даведаўся пра існаванне беларускай мовы. Альцевіч, працуй над беларускай, чытай больш. Цябе часам цяжка зразумець. Выбачаюся, але ну ты ускладняеш крыху. Так, для ютубераў ёсць магчымасць забараніць паказваць свае ў любой краіне. Так, не зразумеў. Давай-ка яшчэ раз паглядзім пакуль на каровак. Для ютубераў ёсць магчымасць забараніць паказваць свае ролікі ў любой краіне. О, вітанашкі, Вожык, язычы, прапусціў цябе трахта... Не, Вожык, я не настолькі патрыёт, каб шэй на беларусах катацца. Так, закидываемся. Курвы рабыя, вы што столькі жрэце? Ля. Аж мрэць. Коровы, вы што, ачмурэлі? О, ўсё. Так, добра. Гэта індыкацыйны будзе ў нас цюк. Жосць, ля, колькі зжэрлі проста. Якая жудасць. У Альсевіча ўчора днюха была, так, зусім дарослы стаў. Не кажы, ужо віншавалі Альсевіча. З мінулай днюха, 18-годдзе ўсё ж такі. Не кожны год яно, разумееш, вось не кожны год здараецца гэта 18-годдзе. Ну што, мае авечкі? Вы ж, я ведаю, не настолькі пражэрлівыя, як вось тыя курвы. Во. 2 цюка і гатова. Так, Stable, дай плагін прасцей напісаць, каб аўтаматычна перакладаў твічовыя старонкі. Гэта праўда, яшчэ хутчэй. Сапраўды нейкі плагін, адбудову, якую можна будзе запусціць і адпаведна выкарыстоўваць на твічоўскім.
інтэрфейсе. Адзінае, што плагін гэты, калі мы кажам пра веб, яшчэ уяўляю сабе, а для мабільнага як яго зрабіць? Аплікашкі гэтай. Так, знік. Усё гэта не знікне ўжо. Выдатна. Курва, столькі было сена. Ля, ты паглядзі, паловы ўжо няма. Гэта ўсё карова. Гэта ўсё яны. Ось тут пасярэдзінцы стану. А ёпта, забываюся ўсё зняць лейцы гэтае. Так, давай сюды. Знікла. Добра. Усё, добра. Гэта на продаж. Зараз паглядзім, дзе ў нас магчыма прадаць гэта ўсё. Таму што наступны у нас будзе праз 2 месяцы наступны ураджай. Так. А ну звяжыся. Так, забыўся ўжо, як глядзець кошты. Сюды. Сена. Недзе ўнізе было, падаецца. Так, насенне. О, сена. Так, 179 на фермерскім рынку. Добра, паляцелі. Так, пад мабілку трэба рабіць асобная аплікацыя пад iOS. Вось. Я пра тое, што там проста плагінам не абысціся. А мне, дарэчы, спадабалася, бо у мяне я ўвечары гляжу з айпада свайго. Вось, і мне вельмі падабаецца з айпада глядзець твіча. Нават лепш за веб-інтэрфейс, шчыра кажу. Таму што ён так добра падымае якасць відэа, добра падымае фреймрэйты. І, ну, прышпільна вельмі глядзець відосы на ім. Так, чаго ты мэйты ў War Thunder недалугі такія? Пачынаецца. У кагосьці там падпальваецца. Оп. 17 кавалачкаў ўсё роўна зарабілі. Выдатна. Гэта больш, чым я разлічваў. Гэта больш, таму што я не ведаў нават. Я думаю, што мы зараз заробім прыблізна 10. Вось. Я не думаў, што каровы настолькі шмат патрабуюць ежы. Ну, дакладна, сена. Трэба зараз падрахаваць усё. Паглядзець, што ў нас там увогуле робіцца з нашай эканомікаю. Паглядзець, колькі ў нас вытрачана малака на вырабніцтва сыра. Можа, трэба пабудаваць будзе на наступным месяцы больш магутны завод. Ой, ну як гэтае дрэва ўсё ж такі зрабілі? Прышпільны гэты, правда? Ну, пагадзіцеся, ну. Як дома? Эва, блядь, п'янь. Алкашына праклятая. Все, адчапіліся. Так, давай паглядзім у нас вось тут. Ага, вось тут. Глядзім, малака, ну, зусім не шмат, слухайце. У нас пайшло колькі літраў малака? 7200 было, стало 183, гэта азначае 17 літраў малака. Беларус Шаваба, вітанкі. Штодня па-беларуску размаўляеш? Так, штодзень, з панядзелка па пятніцу. Не, Беларус Шаваба, я не магу табе адказаць добра на гэтае пытанне, таму што ты мне даруй, але я працую у беларускай кампаніі, якая перавезла ўсіх сваіх супрацоўнікаў у Польшчу.
То бок моя штодзённая мова гэта беларуская, расейская, польская, ды плюс яшчэ дадэ гэта ангельскую. Штодзень я размаўляю плюс-мінус аднолькава і на той ці іншай мове, таму вось няма добрага адказу на твоё пытанне, разумееш? А колькі карова дае малака, блях, рука ўжо не паразумееш, не сціскаецца, столькі дае. Чакай, збіўся я. О, 18 літраў, дарэчы, ўжо выкарыстана было, зрабілі 4 літры сыру. То бок 1 до 5 амаль што, до 4,5. Мабыць, 1 до 5 ідзе. 5 літраў малака на літр... Што гэта за вытворчасць такая дзікунская, мне падаецца, гэта звычайна малака ідзе значна больш на вырабніцтва сыра. А то кантралёр прыедзе. Ну то я яго прывітаю, калі ён яшчэ вусаты будзе, то будзе... Ой, будзе ашмарэнна. Ох, мы яго тут прывітаем, слухай. Я падрыхтую, ля. Бачыш, якая карова чыстая? Дарэчы, заўважце, што карова лягла на левы бок. Калі хто не ведае, карова заўсёды лягае на левы бок. Заўсёды, вы ніколі не ўбачыце карову на правым боку. Калі на правым боку, у каровы сур'ёзныя праблемы са здароўем. Бачыш? Ля, нават пад хвастом усё чыста. Чуеш ты? О, бачыш? Так што я спецыяльна для яго зраблю экскурсію забруджу. Усё як належыць. Ля, пхае. Гэта не я іду, гэта яна мяне пхае. Так, карацей. Такія вось справы. Я хацеў вось што зрабіць. Я хацеў пасадзіць дрэў крыху. Каб у нас тут было прашпільня, а то ну зусім сумненька, правда? Вось гэтыя авечкі і малайцы, якія... Ой. Прашпільныя мае. Ням. Люблю жывёл. Што не кажы, люблю жывёл. Вось. Так, што ў нас яшчэ тут было? Па эканоміцы трэба паглядзець. Я хацеў, што там прынесла прыбытак за сённяшні дзень. Это нешта звязана з ураджаем воўна. Прадукцыя 28. Цюкі, зразумела, 17. Гэта што? Жывёлы прадаліся. Ось яна, што прынесла нам прыбытак. Жывёлы. Ну то добра. Эканоміка працуе, я задаволены. Так. Упрыгожаем. Упрыгожваем. Так, мне трэба што? Мне трэба, каб з дарогі маёй фермы нават не так. Вось тут. Крыху высадзім і паміж гэтымі будынкамі таксама нешта трэба пасадзіць, каб яны не выглядалі вычварэнскімі. Але пры гэтым пры ўсім мне вось гэта не падабаецца. Які тут фэншуй развесці? Вось сюды трэба пасадзіць дрэвы. Дакладна, вось у гэта вось кавалачак. Сюды будаўніцтва. Вось тут было, падаецца, о, дрэвы. Так. Ось каб цень была. Ось сюды. Мабыць, тут трэба іншае дрэва. Ну, гэта нейкая высокая. Не тое, што я б хацеў бы. Во! Ось так. А вось тут трэба такіх меншых пасадзіць. Ну, гэта не. Вось гэта можа быць. За вялікая. Это задужая. Увогуле состанейкая. Да ёпта мать, что тут поменьше такое было. Чекай. Добра, хай вось гэтая будзе. Вось тут. Вось так, ага. Сюды нешта малое трэба. О! Вось гэта нормас, вось гэта мне падабаецца. Чекаю, чаму не... А, не належыць зямля мне, ёб твою мать. Как ты, курва, распярэзаўся. Так, ну і давай малое. Я кажу малое, во.
Так, добра. Упрыгожылі. Вось тут хачу пасадзіць таксама. Хачу вялікае. Вось такое. Тут земля мне не належыць. Тут трэба нейкую сасну ўтаркнуць. Вось такую. Не, сосна не надта выглядае. Можа, спілуем потым. Так. Чаму налево яны левакі? Гэта з фізіялагічнай кропкі гледжання звязаная, таму што ў іх страўнік гэты велічэзны. У жываце. Чакай, як ён жа завецца. Рубец, падаецца. Вось. Ён менавіта з гэтага боку не прыцісканы ўнутранымі органамі. О, якое дрэва шляхетнае, ёб твою маць. Як стала добра. Хоць ты бяры вулі і стаў пчальнік нейкі сюды. Вось. Таму яны заўсёды на левы бок кладуцца. Каб страўнік працаваў як належыць. Выбачаюся, тут трэба адказаць хлопцам. Так, вяртаемся ў гульню, вывучаюся. Так, прыгожа жывёлкі, вельмі прыгожа, гэта факт. Стейбл хаотик, гэта ўсё гарэлка? Так. Алекс Дацам, вітанкі. Гэта ўсё гарэлка? Ну, каб я піў гарэлку, мабыць, так. Не, норма, слухайце, нават гэтая сасна добра выглядае. Вам так не падаецца? Такая адзінокая, нейкая, самотная. Вось, але выглядае прышпільна, калі вось так гуляецца. Калі адсюль глядзіцца. Нормас, мне падабаецца. Пасуе. Усё, як-небудзь мы тут таксама сабе падрыхтуем, можа, нейкі ангар для тэхнікі, каб захоўваць яе. Вось, я абсадзім тады дрэвамі. Так, пазабаўляліся крыху расліны. Давай глядзець, што ў нас ёсць па кантрактах. А па кантрактах ні халера няма. Дрэмер, вітанкі, рады бачыць цябе. Так, зноўку праца, выбачаюся. Я знікне. Так, сюды. Гатова. Так, нагадаю, нам трэба паглядзець будзе яшчэ поле. Вось тое, якое я б хацеў набыць сабе. Гаворка ідзе пра вось гэтае і гэтае. Каб зрабіць сабе гэты, бляха, дрэваапрацоўчы невялічкі камбінат, трэба паглядзець, колькі каштуе. О! Ух, 300. Гэта шмат. Таму што, чаму гэтае поле? Таму што тут ёсць, па-першае, поле, дзе мы можам сабе пасадзіць пшаніцу і выкарыстоўваць для камбікорма для нашых кароў. Вось, адпаведна, тут мы можам вырошчваць сабе гэтыя дрэвы. Як і тут, дарэчы. Але тут няма поля. І тут можам рабіць сабе гэты камбінат дрэваапрацоўчы.
Крацей, тут 311, а тут 200. Не, ну вось гэтае мне патрэбна по-любому. Крацей, 300. А што там на 300? Правільна, усе ведаюць гэтую народную думку пра трактарыстаў. А чаму салома лётае ў паветра? Так, трэба паглядзець, у якім стане тут у нас усё. Ці малако трэба нам зліваць, ці што. Тут не бачна, тут не бачна. Тады сюды. Угу. Салома саломы дастаткова. Агулам у нас ежы хапае ім. Угу. Ёсць і трава, ёсць і сена. Так. Сіласаў. Дарэчы, сіласаў патрэбна. Трэба нейкую яму сіласа зрабіць. Так, гноевая жижа 22 тысячи. Чакай. Чакай. Это ж нам отсюль трэба забирать, правда? Какой мы сюда поставим? Так, жижа. Поехали забирать жижу. Оп. Тиши. Блядь, я только тут догуляюся. Так. Ну становіся ўжо. О, дзякуй. Так, калі я пад'еду, яно ж зачэпіцца, я спадзяюся. Так, надивився твої стрими, потягнули у Лонгдар погуляти. Як я задушився фермі трусу, це піздець. Ну, працюєш на шлунок. Не, гэта бессенсовно, ти ніяк не проживеш за кошт трусов. Там просто занадто мало калорій. То саме, як і курпіки, так само бессенсовно. Так, не хочеш, кажеш. О! Ось так мусить запрацювати. Во! Жижка потекла. Трошки вгноєннів зараз заробимо собі. І усі улезли. 22, 21 сюди улазить, добре. Так, а ми можемо розкидати з допомогою гэтага причепа? Ці гэта толькі прадаваць можна з допомогою гэтага. Нічога не працуе, нічога не раскладаецца. Ось сабака. Дзе гэтая тэхніка? Чакай, не тут. Тэхніка. Цыстэрны. Дзе? Апрэсківачы. Гэта ўсё хімічнае. Гэта ўсё не тое. О,
О, цистерна для гною. Ось мне такое трэба было купляць нешта. Кошты які ачмурэнныя. Кажу, да 100. Колькі на 20 метраў кубічных. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ось такое трэба, дакладна. 27. 200 тысячаў. Боже, гэтыя каровы, да як яны залатыя проста. Каб іх абслугоўваць. 212 тысячаў. Так, куды можна прадаць у такім выпадку? Чакай. Гной. Цены. Так. Сила збачу. Так, во. По 100 евриков. То бок мы 2000 зараз заробім, правда, атрымліваецца? Біягазовая установка і, дарэчы, можна сабе пабудаваць на 1 мегаватт. Так, а дзе гэтае? А ну пакажы. О, недзе там. Так, ты бачыў, што ў кастра, у вогнішча можна якасць стрэлы рабіць з палак та пер'яў, так. Піша, што вони дуже юзлес, але не патрабуюць бярозу. Яны робяцца з галінак, гэта праўда, але яны толькі на лёгкую здабычу, тыпу трусы альбо курпікі. Яны больш нічога не забіваюць і не шкодзяць. Калі ты будзеш намагацца патрапіць з дапамогай гэтых стрэл у ваўка, ці лося, ці мядзведзя, ты проста заагрыш гэтых драпежнікаў на сябе. Яны табе дадуць звездзюлей за тое, што ты страляеш у іх гэтымі стрэламі. Ну і адпаведна яны ламаюцца пры траплянні, то бок ваўку дастаткова аднаго разу падаецца ў лабешнік патрапіць і стрэла ламаецца. Закаленная ў вагні, так бы мовіць, страла. Ну што, будзем вывозіць туды гной, сюды. Просто прадаваць. Так, у нас там ще був гной, я пам'ятаю, 1000 літраў з цвёрды, які. Ён таксама прадаецца, хутчэй за ўсё. Так, 2000, як я і казаў. Трэба падумаць, паколькі ў нас ёсць гной, можа пабудаваць сабе гэту метановую станцыю, каб яна нам прыбытак прыносіла. Можа гэта будзе большы прыбытак, чым вось так кожны месяц па $2000 на гной вадкім. Так, гэта мы пакінем тут. Вось тут. Далёка не поедем. О. Трэба паставіць, дарэчы, цыстэрну на месца. Вось так. Таму што наступным месяце нам трэба будзе малако сабе ўзяць. Так, па сутнасці я гатовы. Сустракаць наступны месяц. Па вытворчасці ў нас як там ідзе, дарэчы, вось калі мы кажам пра кравецкую майстэрню. Бачыце, 268, а было 750 на мінулым стрыме. Мы з вамі глядзелі, то бок яна зрабіла ўсё, што трэба, і скінула гэта на продаж. Добра. Бяжем адпачываць у такім выпадку на сёння. Будзем пачынаць наступны дзень. Нам трэба 300 з херам там, правда? 320 недзе.
на поле. Так, у нас сакавік. Не будзе. Слухайце, у гэтым годзе мы не пасадзім пшаніцу туды. Каб быў камбікорм. Трэба нешта будзе прыдумляць. Так. Прышпільна. Ну як вы тут, што вы тут? Нешта салома не знікла. Чаму? Крова, ты бачиш, що ти утюг лягла? Сумленне ёй нейкае. Так, як я казаў, тут усё расце. На наступны месяц у нас ураджай будзе. Да рэчы, у гэтых знікла трава, то бок яны з'елі, гэтыя не з'елі. Добра. Падзем у такім выпадку. Загрузім нашыя прадзільні. Так, вось дапамога гэтых мы загрузім, а там мы, калі што, вывезем. Так, тут паўсюль сена ім хапае, добра. О, ля! Гэта сліва, хутчэй за ўсё. Ружовыя кветачкі, такая вось будова дрэва, гэта сліва павінна быць. Добра, скочым адразу наш... Не, адчапіся, нам трэба прычэпчык, каб прадаць воўну. Так. Ну, дрэвы ўжо зелёныя ўсе. Прыемна на гэта глядзець. Так, сюди давай так. Так, у минулый раз у меня хапило места. Что-то мне подсказывает, что в этом разу у меня не хопить места в этом причепе, как бы все забрать. Там еще одна учарня. Сколь треба это все запхать. О, ля, тут этим разом нечто совсем мало.
Залезе. Так, третім будзе, не? Третє не ўлезе. Зато ён сюды залезе, правда? Ось так. Опа! Готово. Так, ну і гэта мы утрыкнем зараз. Вось так. Поехали продавать. Зачапілі ўсё. Паглядзім кошты зараз, дзе лепшыя. Так, воўна. МК, Г. Вапно, воўна. Ух, максимальные кошты зараз, выдатна. 3650 на рынок. Полетели на рынок. Так, для гною трэба будзе іншы прычэп, мне падаецца, набыць сабе. Каб вывозіць, але вывозіць будзем, напэўна, раз у год. Таму што трэба яшчэ будзе і пагрузчыка сабе купіць. З каўшом спераду. Альбо ленту, дарэч, можа і ленту. Ну, колькі зараз будзе? Опа! 42 тысячи, шикарно. О! 330 тысяч, у нас аккурат таки хапае уже на наш новый участок. Адзінае, што не хопіць на набыццё заводу па перапрацоўцы дрэва. Трэба гэта ўлічваць. ВРВ, вітанк, шановны мой. Як твоя справа, як выходныя прайшлі? Ці ўсё добра? Спадзяюся, са здароўем усё добра. Не хварэеш, не чмыхаеш, не кашляш. Так, грошай ё. Давай спачатку паглядзім на кароў, як яны сябе пачуваюць. Пакуль усё добра, гэта добра. Прадуктыўнасць ужо 80%, колькі малака ў нас набралося. Малака 10 тысячаў, ужо больш. І вытворчасць малака ў нас... О, божахны, ён гэта... Карацей, пакуль што ў нас адмяняецца. Нам трэба малачарню гэтую прадаць. Трэба набыць завод. Я мяркую, што плюс-мінус нейкі такі невялічкі. Таму што, ну, гэта, ну, не ведаю, можа на коз гэта бы і хапіла. Але так-то, вядома, яна зусім ніякая. Так, будаўніцтва. Давай будаўніцтва, трэба знайсці сабе малочны завод. Фабрика, продажа, цяпліца, культываванне, генератары. Значит, це у фабриках мусіць быць. Млын. Гэта не тое. Папіровая фабрика, лесапілка. А гэта што лесапілка? Сукар, радзільня, кравецкая майстэрня. Драбарка, гэта для каменьчыку, я так разумею. Не ведаю, што такое купер. Кравецкая, пякарня. О, малачарня. Так. 210 тысяч. Так, ну што? Гэта вось мне не надта падабаецца. Яно не выглядае як будынак, які б я сабе паставіў, таму што не прыгожа, а можа ёсць добра нейкі. Малыя. Кравецка, вось гэта добра, млын прыгожы. О, вось гэта завод.
180. О боже, ну які здоровенні. Так, а ну чакай. Ось гэты малы, гэта добра. Можа ёсць іншае. Бульбу. Супы, супы, супы. Ай, шкада, ай, шкада. Во! Вось гэта мусіць мне пасаваць, але што яна такая малая? Колькі яна перапрацоўвае, цікава. Тут жа ж магутнасці яе не паказваецца, праўда? Кажуць, перакрываецца іншым аб'ектам. Якім? Валера, ясна. Ой, так. Можа, тут лепш яе паставіць будзе, не? Калі ты, курва, будзеш мне мала малака перапрацоўваць, я цябе заб'ю. Паглядзі толькі на гэтае, ну. Так, давай-ка сюды. Так, толькі трэба зрабіць во, ось так. Так, і выраўноўваемся. Ой, так, давай паглядзім, што ў нас там атрымалася. Ну, нармалёва, тыпу. Нават здароўе выглядае няблага, праўда ж? Ну... Так, працы багата, дзед не трэба твоя дапамога. Мне трэба патэлефанаваць у ізба адміністрацыі скарбовай в Катавіцах. Я ім даслаў ліста, трэба, каб яны пацвердзілі ліцэнзію. Дэталяў больш давай, можа, ты лепш у Дыскорд напішы па дэталях, што і куды тэлефанаваць. І што запытаць у іх. Таму што гэта не праблема агулам. Патэлефанаваць. Давай патэлефануем. Так, давай. Усё малако давай. Яшчэ павернуся. I'll be back. Так, это молоко ё. Пойдем заберем гэтае то, что засталося. Там павінна быць 2 тонны. Плюс-мінус. Так, нават 3 тонны амаль што.
Так, Дрымер, як я рада, што з AI я магу напісаць ліста ў Швейцары на нямецкай, французскай будь-якой мове. Я памятаю, што калі пераехаў, теж пастаянна прасіў сяброўку, каб дапамагла перакласці нешта і патэлефанаваць. Так, Шаіха зараз дазваляе, і дзякуй Богу, яна, можа, і не ідэальна гэта ўсё робіць. Ідэальна маецца на ўвазе з перакладамі, але зразумела. Гэта асноўна. Так, вось яно што. 72 тысячы. Шикарна. Давай сюды таксама у сыр будзем перапрацоўваць і адразу на продаж. Паглядзім. 11 тысяч літраў. Паглядзім, што ў нас будзе на заўтра з гэтым малаком. Колькі яно перапрацоўвае малака на месяц. Так, малако зрабілі. Гной давай паглядзім, слухай. Дзе наш гной? Гной. 13 тысяча, у нас 20. Можна пачакаць. 26 тонн, глядзі ты у нас. 26 тонн гнояў цвёрдага. Вось таго. Вось гэта. Трэба падумаць наконт завода па перапрацоўцы на энергію. Так, хачу мне як патэлефанаць, бо яны падмёт з ліцэнзіямі кудысьці схавалі з вэб-сайту. Падмёт. Трэба чакаць, калі яны там раздупляцца, а тэлефанаваць было б хутчэй. Ну, вядома. Пішы ў Дыскорда з што куды і запытаць, што пра іх запытаць. Але адразу папярэджу, часам, калі гэта ўжонт, можа патрываць, таму што не заўсёды яны адказваюць на тэлефанаванне. Гэта ім уласціва, на жаль. Так, павярні ты гэтую стралу, курва. Давай, поворачивай. Поворачивай, как можно было пришпилиться до тебя. Ось собака. Не, ну ты лянь. О, все. Ровно. Блять, повернулась, курва. Как тебе лихо. Отчапися ты, може, ад мяне, ну. Все. Так, мусіць працаваць. Добра, гэта мы ў наступным месяцы яшчэ адбяром. Воўну адабралі, на адзеж зарабілі. Зарабілі, усё. Я ўсё напісаў, добра, потым пагляджу, патэлефаную. Так, ну і адпішуся у адваротны бок. Так, давай паглядзім, колькі ў нас будзе каштаваць яшчэ завод па перапрацоўцы гною. Будаўніцтва, будынкі. Генераторы тут у нас, ветер сонца, гэта не тое, культываванне не тое, цяпліцы не тое, точки, кропкі продажу, гэта што вот так, рынкі, отходы, так, биомасса, ацяпленне, продаваць новые продукты, дрэва, солома, тюки. Ага, фортепіано можна рабіць. Тут, так. О, біогазовая установка, во. Але ж одна ферма, правда, яна ж ні халера не запоўніць. Трэба маленечкае нешта, 435 тысячаў. То бок можна і вадкія сродкі. Угу. Глядзіце, і вадка, і цвёрдая можна сюды скідаць, і гной.
То бок не трэба будзе вазіць на продаж гэта ўсё. Просто напоўніць. Так, а 435 тысячаў гэта ж 99 киловатт. Цікава, колькі мне трэба, можа 250. Тэра ведае. Потым вырашым. Так, 122 тысячы засталося пасля будаўніцтва нашага малочнага заводу. Так. Ты ж у мяне працуеш, правда? Я ж усё падробіў, як належыць. Так, малако не, продаж, во, сыр. Працуе? Трывае, добра. Ага, во, усё. Так, яно працуе. 11 касікоп. Гатова. Так, ну што, будзем рабіць нейкія кантракты, ёсць што? Нармалёвае дрэва перавозіць не, праполка можа быць. Мне ёсць гэта, слухайце, 7 тысячаў можна зарабіць. Бур'яны гэтыя можа не буду чапаць. Але. Дарэчы, паглядзець, колькі ці ёсць агулам трактары. Няма, на жаль, на продаж. Давай папрыбіраем карацей гэтае. Бур'ян той. Все ўзялі. Праполка. Давай. І гэтая праполка. Давай. Куды нам ехаць? 87-е гэта на поўдні, 52-е гэта зусім побач. Пачнем з 52-го. Трэба было, дарэчы, на пачатку паставіць яго, каб ён працаваў. Мы займаліся там воўнаю, каровамі і гэтак далей. Ох. Так. Калі будзе магчымасць, ну то сёння, калі яшчэ. Чаму, на што адкладаць такія рэчы? Так, пакуль ён тут працуе, трэба паглядзець, што мне там напісалі. Добра, слухайце, ўсё ідзе няблага. Гэта прыемненька. Так, уля, уже 25% зрабіў. Які прышпільны ў нас бот. Так, давай сюды. Дзякуй. Та было б за што, вырве, гэта ж дробязь. Калі ты раптам не ведаў, мабільная сувязь у Польшчы, яна зроблена, на мой погляд, проста ідэальна. Тут плаціш абаненцкую, яна ў мяне 35 злотых усяго. І размовы, смс-кі, інтэрнэт амаль на ўсе соцсеткі, ён бескаштоўны.
То бок дадатковыя нейкія там кошты не бяруцца з цябе. Толькі ў ромінг, калі ты там нешта хочаш патэлефанаваць, адчапіся ад таго. Вось, толькі тады нешта дадатковае з цябе возьмуць. Буслы паляцелі. Хочаш сей, хочаш кую, все роўна атрымаеш уй. Лёха трошки не так працуе, але галоўнае, што працуе. Абаненцкую кінуў і ўсё, і забыўся. Так. Ну што, гэты тыдзень, як я гляджу па тым, як яно складаецца, можа быць вельмі неблагім, то бок у нас будзе 5 стрымоў, атрымліваецца ўсё. Вось апошняе зараз паведамленне, што я атрымаў, гэта менавіта тычылася загрузкі маёй, і складаецца, слухайце, бляха, ну вельмі няблага. Я вельмі хваляваўся праз тое, што нагрузка вырасла ў мяне, каб вы разумелі, за апошнія 2 тыдні на працы яна вырасла ў 4 разы. Не абы што. Вось, я зараз на гэтым тыдні хваляваўся, там больш, што на мінулым, у пятніцу, вось, калі мы скончылі стром, у мяне было 2... не тэлефанаванні, караці, 2 спатканні з нашымі замоўцамі, вось, і там павылазіла шмат рэчаў. Курва, блядь. Карацей, вельмі спужаўся. Я вельмі спужаўся, што ўсё павядзе па піздзе, усе гэтыя планы, выбачаюся. Вось, я, карацей, зараз летаю на Су-25, в Ар-Тандеры царяна летаючы танк. Вось. Карацей, і вось зараз неяк усё растрэслі з самай раніцы. Вось, тымі з першымі, з трэцімі паразмаўляўшы, усё нібы добра, усё добра. Вось. І гэта добра. Дасць Бог, усё гэта захаваецца да канца тыдня. У тым стане, у якім ён ёсць на бягучы момант, калі так, то будзе шыкоўна. Так. 78 пакуль што. Ну, мы калі скончым гэты кантракт, у нас будзе 130, падаецца. Вось, можна будзе завершыць дзень, пачаць новы. Мабыць, там мы заробім на тое поле, якое нам патрэбна як пшанічнае поле. Дай паглядзець толькі, можа там уласнік бягучы, ён ужо пасадзіў нешта туды. Так, не, нічога не пасадзіў. Нічога не пасадзіў, пакуль што. Пакуль што шэрае. Яно патрабуе вапна крыху. Та пакажы мне зноўку. Так, яно патрабуе вапна. Ну, блін. О, блін, вот зараз... Зараз гэта ў нас пустое поле, але калі мы паглядзім на... Чакай, дзе тут культуры? Чакай, статыстыка, ручныя інструменты, машыны... Ой, бля, а дзе ж гэта, чакайце, я ўжо забыўся. Каляндар, па якіх мы садзім. Што калі садзіць, што калі збіраць. Грунту патрэбнае вапна, но гэта мы можам закінуць. Не надта ўжо гэтае будзе цяжка зрабіць. Культывованы. І гэта ячмень.
калі тут пасадзіць ячмень, то будзе таксама добра. Ну, карацей. Так, усё, складай. Паехалі туды, на тое поле. Тое побольш будзе. 87, але таксама хутка справіцца з ім. Дасць рады, так бы мовіць. Всё, пайшло-паехала. Так, давай глядзець, дзе гэтая бляха. Пшань... Да ёб твою мать, што гэта? Так. Дзе ж гэты графік, божухна? Каляндар, ёпта, ну где ж твои вочы, Макс? Ой, курва дурная. Так, глядзі, травень, чэрвень. Бо ўжо у нас красавік ідзе. То бок, ужо трэба саджаць. Дзе моя пшаніца? Рыс? А пшаніцу толькі на зіму сажаць? Трэба. І больш ніяк. Так, а ячмень? Тополь, трава, ячмень. Да тое самае. Стоит збіраць раней за пшаніцу. Але ўраджайнасць, наколькі памятаю, ячменя значна меншая. А да гэтага ўсяго, да пшаніцы трэба будзе сабе пабудаваць яшчэ зернасховішча. Так, ну добра. То бок спяшацца не трэба. Калі саджаем толькі азімыя, то адпаведна мы збіраем ураджай са свайго поля. Мабыць, там будуем яшчэ лесапілку за гэта вось паўгады. Вось, хутчэй за ўсё, гэта будзе ўжо наступны сезон. Ну, сезон, божах, стрым. Так, то бок на гэтым стрыме мы толькі і паспеем, што набыць тое поле. Ну і паглядзець, што трэба будзе рабіць да восені, пакуль будзем саджаць пшаніцу. А там, калі пасадзім пшаніцу, то трэба нейкі камбайн мець. Праўда ж, каб сабраць усё гэтае? Ну, паглядзім, як яму складзецца. І не забыцца, што нам патрэбны трактар яшчэ адзін. Бо зараз жа ж не было трактару, так? Халера. 300 тысяч трэба неяк на трактар. І 300 тысяч трэба на участак новый, на новое поле. Я думаю, може під нолік підстригчися. Євше. А чому такі думки? Откуль яны беруться? Щось надокучило потлатим бить. Цікаве. Ну, калі... Макс, а ты як выходныя правёў? Як заўжды на ложку? Не, мы з жонкаю набадзялі даволі шмат. Мы з'ездзілі на возера. Шакоўнае возера, дарэчы, паслухалі птушак. Бачылі дагэтуль небачную з'яву, калі вялікая зграя гусей дзікіх, яна падымалася з гэтага возера. Праўда, яны былі далёка ад нас, карацей, недзе там на адлегласці кіламетра. Ну, то бок возера там сапраўды вялікае. Яно недзе кіламетра 4, калі вот так у дыаметры казаць. Вось. І гусі такой вялікай зграі, ну, я не ведаю, як вам апісаць. Па плашчыні яно было, ну, недзе так з футбольнае поле, плюс-мінус. То бок зграя велічэзная, там 1000 птушак. І яны проста адначасова ўзляталі. Мы спачатку падумалі, што гэта цягнік недзе едзе. Таму што, ну, такі грукат і гул стаяў моцны. А потым ужо ўбачылі, што на гарызонце гэта зграя птушак лётае. І яны проста лапамі і крыламі па вадзе так рукочуць, што ўражанне ствараецца, што гэта цягнік пачынае ехаць. Вось, з гэткім шумам. Ну, крацей, прышпільна было. Паздымалі, вось. Пасядзелі, гарбаты папілі з шакаладкаю. Было добра. Уцё ўчора было прахалодна. 10 градусаў, падаецца, усяго.
то вось весновая сонейка, цёплая зімовая куртка, гарбата з лімонам. Краце было топава. Так, а ў мяне тыпу досыць доўгае валоссе. Дык ты проста змяні фрызуру, навошта табе паднолік? Не трэба. Ведаеш, што, Юж, пакуль у цябе ёсць гэтае валоссе, то ты ім лепш карыстайся. Бо калі у цябе будзе праблема, як у мяне, калі ў мяне ў 25 пачалося лысенне, вось з гэтым ужо нічога не зробіш. То бок там толькі вось як я зрабіў сабе гэты вожык. Ведаеш, такі пад адзінку. Вось ёсць насадка такая у машынке, якая стрыжэ валоссе гэтае. Вось адзінка. Я пад яе стрыгуся сам ужо. Больш за 15 год. То выбару няма. А пакуль у цябе ёсць выбар, то практыкуй. Потым яшчэ на нолік паспееш пастрыгчыся. Калі выбару ўжо не будзе. Крацець, табе не хапіла дубальтоўкі. Не, я не паляўнічы, я супраць гэтага. Я не магу, я не умею забіваць. Птушак, жывёл не умею забіваць. Наконт чалавека я не ўпэўнены, таму што ёсць некаторыя асобіны, якія заслугоўваюць. Я яшчэ не ведаю, як сябе павяду ў гэтым выпадку, а вось жывёл не магу. Гэта быў больш жарт, Ну, карацей, думку-то мою злавіў і добра. Ты як... Табе туса гэта шкада. А колькі ваўкоў забіўшча, слухай, Лёха. І медзведзяў, слухай, ажно сліна цячэ, як медзведзя пабачыў, сліна цячэ, не магу стрымацца проста. Хочацца забіць. А узгадай мінулы стрым, алася, колькі мы сцежылі. Колькі мы яго прываблівалі, колькі мы ў яго сталялі. Ой, дзед стары, бляха. Вось жа ж пидабол. Вось. Вось. Звукам нешта. Да, хвіліну. О! Усё павінна быць добра. Складаемся. Забіраем свае грошыкі. Вось, і ідзем адпачываць. 8 ранку, а мы працу скончылі на сёння. А? Як вам сучасныя калгаснікі? Вось што такое фермерства, хлопцы. Вось, а вы думалі. Ад світанка да самага закату? Не. Захаду. Зрабіў працу, вольны маеш. Я пайшоў рукі рабіць гарнасць. Дзякуй велічэзна табе за зычанне. Можа, таксама будзем завяршацца праз гадзіну максімум, нават меней. Так што, ты заходзь. Як там гук, дарэчы, аднавіўся? Добра чуваць. Галоўнае не перакуліцца. Трэба, дарэчы, памыць, штосьці мне не падабаецца. Вось бачыце, блакітная гэтая. Яна брудная. Чырвоная брудная. Ну, бо чырвона толькі што працавала. Гук як мёду в уши. Да.
Так, трэба гэта ўсё ж такі памыць. Нешта я зусім забыўся, бо мы карысталіся гэтым праполкаю, ці як яно завецца, даўно. Стаіць увесь час брудная. І вось гэта гаспадар, вось гэта фу-фу-фу. Так. Мне падабаецца, што тут у нас месца мала. Ось так. Так, тут гатова, тут гатова, тут гатова. Усё у нас ёсць. Ежа там у нас з'явіцца, бо мы на наступны месяц будзем зноўку збіраць ураджай травы. Так, і думаць пра тое, што трэба пабудаваць нам завод па вырабніцтву энергіі з гною. Так. Па вырабніцтву энергіі. Можа быць, слухаць, яго вось сюды запіхнуць трэба. А, тут у нас загон. Ну, нічога, вось тут мы яго абсадзім дрэвамі, каб яго не важна было з дарогі. Усё будзе добра. Будзем проста гной выкідаць адразу туды каўшом гэтым. Во, як вам ідэя? Ну, адпаведна, гэтую цыстэрную вазіць гной таксама туды на яго. Шыкоўная ідэя. О, вось што я хацеў яшчэ паставіць. Глядзіце, вось тут месца такое прышпільнае, можна паставіць невялічкі вулей. Праўда ж? І будзе выглядаць шыкоўна. Вось у нас тут сліва зноўку расце. Усе справы, давайте так і зробім. Будаўніцтва. Так, і дзе тут вулей наш? Пчальнікі гэтыя, чакайце, каровы, коні, свіні, овцы... Во. Гэта малыя, гэта нейкія такія, сякія. Гэта прышпільны вулік лангстрота. Месца, дзе збіраць акрэма, якщо размесціць вулікі біля палів, деякі культури дадуць трохі більше врожаю. 2700, ну што сабе. А 2700 яны ж дадуць больш мёду, правда? Ці гэта проста панты вось гэтыя? Ага, ну так, гэтыя больш даюць. Так, як тут себе... О! Ось так один. Ось так другі. І тут пад дрэвам яшчэ вот утрыкну. О, прыгажосць якая, ты паглядзі. Паляцелі. Ай, прышпільна. Падабаецца. Сука. Хутка 50 гадоў чалавеку, ён вулікі сабе. Пшальнікі ставіць. Віртуальна. Шалею. Так, чакай, Рэйвен, вітанкі. Хоч хтосьці ў панядзелак працуе, ты бачу, людзі ў гульні гулькаюцца ў асноўным. Яшчэ адзін пад'ёбвае. Ой, халера ясная. Так, паколькі ў нас пчолы лётаюць, то трэба адчыніць, праўда ж? Хай сабе. Гэта капуста, але, падаецца, мусіць быць лепш. Так, вітанкі, олдскул, вітанкі, давно не бачыліся ўжо. Так, тую адчыню таксама. Адчыніш, не? Эй, о.
Ось так, пчальнікі паставілі, пчолкі лётаюць. Трэба толькі, дарэчы, мёд гэты адразу прадаваць. Можна паглядзець, як мы гэта можам зарганізаваць. Так. Коровы, овечки. Не тое. О. А вось гэта цікава. А дзе будзе збірацца мёд? Дарэчы, я не заўважыў, што вось у гэтых пчальнікаў няма зоны, дзе збіраецца мёд. А ён агулам існуе тут? Ці гэта проста для прыгажосці я зараз паўсталёўваў? Цяляткі, вы як тут? Малыя гарэзы. Стапе. На мінулым стрымы яны былі ўсе чорныя. Те, блядь, за тэхнік, які павінен за гэтым сачыць. Хто падмяніў мне цялятак? Медведзі спытай. Дзякуй Богу, іх няма тут. Ля, руды, ну. 4 рудых. Так, я пойду спаць. Трэба будзе праверыць. 4 рудыя, 3 чорныя былі. Раптам, калі не спрацуюць гэтыя вулікі, пчальнікі, трэба будзе паставіць звычайны гэты простакутны, каб ён прыносіў прыбытак. Паставім каля авечак там. Спаць. Так, 14 тысяч мы продали 70 голов овечек. Богато. У нас уже травень. Раптом что? Оп. Як наши пчальники стоять? Гудуть. Ну, гудите. 245 на рахунку, трэба яшчэ 200 тысячаў. Гэтае гатова. Калі гэтае гатова, то давай мы зараз зачэпім, хай бот нам косіць. 2 поля трэба, каб скасіў і... Ось думаю, ці сена зрабіць, ці траву. Це ж таки, мабыць, сенам. Яшчэ рана нам займацца сіласам, не ў гэтым годзе будзем займацца сіласам. Так. А мы тым часам зачэпім вось гэтую штуку. Бо нам трэба воўнаю заняцца яшчэ. Воўную, потым малаком, ну і так далее, і так далее. Так, сюди.
В гэтым месцы чамусьці шмат было воўны. Мабыць, праз тое, што у мінулым месяцы стаяла яшчэ на гэтых пляцоўках. Так, тут усё, тут усё. Давай сядаем. When the storms above start pouring, and you got a lot to lose, my heart will keep on falling for you. I'll carry on and take the weight for you. Як тут малеча? Спакойна ўсё? Так, падаецца, там быў яшчэ адзін, праўда? Так. Маленечкі пакуначак. It's something that could go unnoticed, suffocating, slow and nothing. Better off alone. Куди везем? О, до речі, не забрав гроші, які заробив минулого місяця. Волна, волна, волна. 3650. Фермерский рынок. Поехали. Слухайте, а ведаеце, што мне да галавы зараз прыляцела, паколькі мы не надта патрабуем гэтых грашэй вось ад гэтага сенакосу, бо гэтыя 20 тысяч насамрэч яны не згуляюць нам абсалютна ніякай ролі тут і вагі не маюць, а часу мы вытрацім даволі шмат, то бок мы зараз робім пакос і пакідаем траву. Паспрабуем яе стэкнуць у наступныя 2 месяцы, каб быў падвойны ўраджай. Во. Каб не вытрачаць час на марнаванне вось гэтага вось варушэння, там і гэтак далей, гэтак далей. Вось, яно павінна захавацца. Наколькі я памятаю, у 22-й ферме так працавала, мусіць працаваць і зараз. Я ўпэўнены. Жывёла ў нас не галодная, авечкі там добра прыносяць, яны ўсё яшчэ 31 тысяча, ну воўна менш стала на 10 тысяч на чвэрць. З авечкамі ўсё будзе добра абсалютна, гэта аснова нашай эканомікі тут, вывучаюся, што так уж і дзіўна. Вось, малако ўсё ж такі нам прыносіць няшмат. Шкада, што, дарэчы, статыстыка тут не падаецца за кожны завод. Паасобку, каб можна было бачыць унёсак кожнага завода ў той ці іншы месяц. Але вось зараз паглядзім, колькі ў нас малочны завод наш прынес.
Перапрацаваў, дарэчы, перапрацаваў малака ў ГТ. Важна, каб разумець, ці наша ферма задавальняе патрэбы. Ці яе дастаткова будзе. Так, глядзім сюды. Выдатна. Так, гэта малая, гэта не тое. Вось гэта. Во. Слухайте, 8 тонн привезли, яна толькі тонну за месяц. Нам придется молоко рабіць. Я правильно разумею? Хутчэй за ўсё. Цікава, цікава, цікава. То бок на вытворчасці сыра абсалютна няшмат яно выкарыстоўваем. Давай, забираем. Усё молоко забрали. Цікаво. Такий малий завод. Ягоная вытворчая магутнасць не ідзе пад зямлёю. Готово. Так, гной будем вывозить потым. Я мяркую, што зараз сэнсу няма ніякага. Колькі у нас цалкам тут ё? 26, ну приблизно 100 тысяч, то бок гэта паўгады, як найменей збор. А за паўгады мы пабудуем сабе ўжо гэты завод па вытворчасці газу, метану. Ну і скінем туды ўсё гэтае. Як і звычайны гной, так і жыжу. Вадкі гэты гной. Так, што па ежы ў нас? Па ежы ў нас, дарэчы, бачыце, ўжо палова. Палова гэта 2 месяцы прайшло. Праз 2 месяцы у нас будзе новы ураджай, які мы будзем пакаваць. І прывезем сюды. Все будет добро. Так, все будет добро. Гэты старается возить, ездить, косить. Так, тем часом что мы можем зрабіць? Давай контракт поглядим які-небудзь цікавы. Апрэскванне не. Бур'яны не. Нічога нема. По факце. Паладзін, вітаначки, вітаначки. Рады цябе бачыць, так. Перавозка дрэў. Пакуль ён там косіць, можна яшчэ заняцца, а можна по факце. По факце. Можна, в прынцыпе, завершыць стрым насамрэч. Нягледзячы, што яшчэ магчымасць ёсць на паўгадзіны, але паўгадзіны гэта проста вось пачакаць, пакуль гэты бот завершыць сваю справу. Все равно нема што рабіць нам тут зараз. Так, давай паглядзім пчальнік паставіць. Паставіць пчальнік які-небудзь. Можа тут, слухайце. Каб туды не лезть пакуль што. Лезьце. Вось тут
абсадзіць яго. Усё роўна я тут гэтую дарогу не карыстаюся. Вось там я зараз праязджаю, разварочваюся. Так, але сэнс? Сэнса не бачу, каб ставіць яго тут. Толькі каб грошы прыносіў. Так, добра. Давайте ў такім выпадку што будзем рабіць? Завершым стрым. Пойдзем у рэйд. Вось, ужо з вамі сустрэнемся заўтра. Паглядзім, каго можна зарэйдзіць. Шокер, Энгералев, Люсівель, дарэчы, з адным гледачам. У Dark Souls гуляе. Добра, давайте панядзелак па традыцыі пойдзем да Ралефу ўсё ж такі. Дзякую усім велічэзна за прагляд. Мы з вами працягнем заўтра гуляцца ў The Long Dark. Вось, дзякую за вашыя падабайкі, падпіскі і ўсё такое. А пакуль што ўсё, пакуль. Усім зычу добрага панядзелка, добрага настрою. Спадзяюся, ваш тыдзень пачнецца таксама пладавіты, як і ў мяне. Вось, і у вас усё атрымаецца нават трошкі больш. Усё. Усім пакуль. Рэйд пачынаем.